Усе 30 гадоў ва ўладзе Александр Лукашенко выбудоўвае вобраз простага мужика ад зямлі і моцнага гаспадарніка, які грэбуе правіламі дрэс-коду і можа з'явіцца на публіцы ў самым нечаканым выглядзе. Ён любіць падкрэсліваць, што носіць толькі айчыннае і заклікае адмаўляцца ад модных брэндаў. Але ці сапраўды гэта так? У нашым новым сюжэце мы пагаворым пра стыль Лукашэнкі і раскажам, колькі тысяч даляраў каштуюць яго гадзіннікі, якія красоўкі ён любіць, а таксама раскрыем таямніцу яго дзікаватых каўпакоў. Нядаўна, выступаючы на абласных дажынках у Клімавічах, Лукашенко раптам знайшоў, чым у чарговы раз упікнуць беларусаў. Лен – это будущее. Вы видите, цены начали расти. Люди все больше и больше к этим натуральным тканям склоняются. Ну, кроме Беларуси. Белорусы не понимают. Белорусы рвутся за Гуччи, там, Версачи и прочее. Дрянь и гадость. Свое надо носить. Свои ткани. У нас есть все. Носите свое и приучайте детей к этому. Чаму тэму дарагіх брэндаў ён завёў у адным з найбяднейшых раёнаў Беларусі, жыхары якога не зарабляюць і 500 даляраў, незразумела. Аднак да яе Лукашенко вяртаецца апошнім часам усё часцей. Одеться вся молодежь наша хочет. Ух как! Я, президент, так не одеваюсь, как некоторые обычные молодые люди. Называют эти импортные бренды и прочее. Я таких не слышал. А если и слышал, так только за имя там бешеные деньги платят. Но наши нормально уже шьют. Нет, надо так. Никто не считает, сколько это. А если считает, сколько стоит, то предъявляют претензии. А мы не можем за эти деньги купить там тряпку какую-нибудь. А зачем тебе эта тряпка? Прычым у ягоных фантазіях пагоня моладзі за модай можа прывесці да страшнага. А у нас уже сегодня молодой человек, он, если не оденется, я даже не знаю как телеведущий или теледива, где это надо, может быть, одеться, он уже плохо живет. Поэтому молодежи надо откровенно об этом говорить, особенно студентам. Они же лучшие среди молодежи, они это должны понимать. Что же мы обманываем сами себя? Хотим допрыгаться до Украины, поверьте, это легко. Вот еще один неосторожный шаг, и мы там. Лукашэнкаўскія заклікі насіць сваё не новыя. Калісьці даўно ён апраўдваўся за імпартнае пола і не прамінуў зладзіць сцэнку, якая насмяшыла аўдыторыю. Ну, штаны вот в Беларуси шил. Здесь это, не знаю, подарили когда-то рубашку. Ну, не очень она там уж супер. Ну и нормально. Нет, надо Бриони. Надо Гуччи. Слушайте, носите свое. У нас ведь чистая продукция, мы ГОСТы сохранили. Пра бренд Брыёні Александр Лукашенко тады згадаў не проста так. Калі ён толькі стаў прэзідэнтам, яму купілі касцюм менавіта гэтай італьянскай фірмы, цена якога прывяла яго ў шаленства. И когда-то, заказав в первый свой президентский срок костюм Бриони, даже не буду перед Середичем называть стоимость этого костюма. Когда мне назвали стоимость, я сказал, нет, это первый последний костюм. Тады, па загадзе Лукашэнкі, аднавілі атэлье пры доме ўрада, якое пачало шыць яму дзелавыя строі. Але гэта толькі касцюмы. А што з астатнім адзеннем? Рубашка импортная, но умеют шить. Галстук тоже не наш. Туфли марка, носки. Носки не видно, черные. Носки импортные, наверное, тоже. Костюм свой, галстук нет, рубашка нет, трусы свои. За стылем сваіх падначаленых Лукашенко таксама вельмі пільна сачыў. Некаторых з іх абшывала ўсё тая ж урадавая майстэрня. Вот у него, наверное, тут льна добавлено. Это наш костюм? Отличный костюм. Я думал, ты импортный пошел. Серьезно? Я думал, это вы в этом самом Брионе шили, да, в Италии. Молодцы, хороший костюм. Слабков ходит как Дэнди лондонский в хорошем костюме. Где ты шил? Стопроцентный. Да прыходу ва ўладу Александр Лукашенко працаваў звычайным дырэктарам Саўгаса, і ягоны стыль са зменай статусу амаль не змяніўся. У горад у пінжаку і кашулі, дома з сынамі ў трыко, а ў поле ў чым папала. Вось, напрыклад, ён працуе на суботніку ў белай футболцы, белай кепцы і з напульснікамі на руках. У такім вобразе дарэчней было б з'явіцца на тэнісным корце, а не на будоўлі парнікоў. Где ты видела, что
приехать в колхоз и не вымазать И чистым ноги. поехать. Да. Прычым гэтае «што папала», якое Лукашенко апранаў для сельскагаспадарчых прац, часта каштавала прыкладна столькі ж, колькі і яго афіцыйныя касцюмы, бо яно уяўляла сабой пераважна замежныя брэнды. Так, напрыклад, расійскага прапагандыста Гусмана ён вучыў касіць у світшоце Nike, сачыў за жнівом у Пола Карнеліяні, а бульбу збіраў у цішотцы Лакост. Аднойчы журналісты заўважылі ў яго рэмень французскага брэнда Hermes, які каштаваў $800. Александр Лукашенко заўсёды з гонарам расказваў, што ў яго ніколі не было стылістаў і свае вобразы ён ствараў сам. Таму не дзіўна, што яны часта парушалі афіцыйны дрэс-код. Напрыклад, кіраўнік Беларусі з'яўляецца вялікім аматарам кашуль з кароткімі рукавамі. Этыкет дазваляе іх адзяваць, але ў такім выпадку нельга здымаць пінжак, а спалучэнне з гальштукам з'яўляецца грубым парушэннем пратаколу. Але Лукашэнку нейкія правілы хвалююць слаба. Больш за тое, ён стаў вынаходнікам свайго ўласнага элемента адзення. Дзіўнай кашулі на гумцы, якая нагадвае ці то элемент вайсковай формы, ці тое, што носяць машыністы цягнікоў. Яна настолькі падабаецца Лукашэнку, што той яе апранае і пад пінжак, і з гальштукам, а ў Зімбабве ўзяў адразу некалькі рознакаляровых. Гумка знізу служыць, каб схаваць лішнія кілаграмы, але часам атрымліваецца не вельмі. Падобна, што гэта любоў да лейтэнанцкіх кашуль трансфармавалася з вайсковага мінулага. У пачатку прэзідэнцкай кар'еры ён асабліва любіў ездзіць у камуфляжным адзенні ў чарнобыльскія раёны, а таксама прыязджаў на лінію Сталіна. Але цяпер у стылі мілітары Лукашенка праводзіць толькі нейкія вайсковыя нарады ці прымае парады. З гадамі ў адзенні для яго стаў больш важным камфорт, чым беларуская форма пахваліцца не можа. Але ж ад мілітары і хакі цалкам ён не адмовіўся. Саджаць дрэвы на суботніках Лукашенка любіць менавіта ў камуфляжы. Яшчэ адным яго захапленнем, якое з часам зазнала зменаў, былі галаўныя уборы. У гардыробе Лукашэнкі былі і элегантная шляпа, у якой ён ездзіў з візітам у Літву, і мехавыя шапкі для паездак унутры Беларусі, а таксама кепка ў стылі тагачаснага мэра Масквы Юрыя Лужкова і нават элегантныя кепі. Цяпер гэты набор стаў моцна абмежаваным. На неафіцыйныя мерапрыемствы Лукашенка апранае бейсболкі і вязаныя шапкі, а ў хакей гуляе ў шлеме. Аднак у хатняй абстаноўцы да гэтага ўсяго дадаюцца нейкія дзіўныя каўпакі, у якіх ён б'е дровы і акунаецца ў купель. Дай, владыку, покой, Господи, Ларету и отцу Федору долгой жизни, что рубашку шил. Праўда, навошта Лукашэнку гэтыя дзікаватыя капелюшы, можна толькі здагадацца. Вельмі падобна, што пад імі ён хавае свой зачос, у яго, скажам так, натуральным стане. Усё ж у афіцыйнай абстаноўцы гэтыя локаны на лысіне відавочна фіксуюцца спецыяльнымі сродкамі, а дома Лукашенка ці то не ўмее гэтага рабіць сам без візажыстаў, ці то проста не хоча. Але ж свяціцца з неахайнымі пасмамі яму таксама не па статусе, вось і даводзіцца прыкрываць сваю неардынарную прычоску каўпакамі ўсіх памераў і форм. Але ж у гардыробе Лукашэнкі ёсць і вельмі сур'ёзныя рэчы. Як і многія мужчыны, ён з'яўляецца аматарам наручных гадзіннікаў. Самы любімы яго аксесуар выглядае сціпла. Невялікі корпус, усяго 2 стрэлкі, тонкі скураны раменчык, карацей, строгая класіка, але ж цана ў гэтага гадзіннічка зусім не сціплая. Гэта адна з самых вядомых і дарагіх марак. Залаты Патэк Філіп Калатрава коштам каля $20,000. Але ж Лукашенка сцвярджае, што сам той гадзіннік не купляў. Гэта нібыта быў падарунак ад прэзідэнта іншай краіны. Часы там эти, они уже, наверное, да стыдно говорить, наверное, лет 15. Так, а мы же видим постоянно. Ну, да, лет такие. 15 эти часы. И скажу вам откровенно, они пусть не парятся. Эти часы мне подарил Нурсултан Абишевич Назарбаев. И вообще открою вам секрет. Ни один президент, я думаю, ни один часы не покупает, если он не крутой. Ёсць у яго і іншы гадзіннік, вельмі падобны, хіба што з чорным цыферблатам. Гэта яшчэ адзін люксавы швейцарскі бренд Вашарон Константин. Каштуе ён таксама ад 15 да $20,000. Дарэчы, з гадзіннікамі Лукашэнкі звязаны адзін даволі смешны момант. Ён носіць іх на правай руцэ, і многім здавалася, што такім чынам беларускі кіраўнік проста капіруе Пуціна. Самога Лукашэнку гэта страшна раздражняла, і ён аднойчы нават патлумачыў, што справа не ў Пуціне, а ў баяне. Да, у вас на правой руке часы. Почему? Я ношу часы с, можно сказать, детских лет, когда в старших классах был, ну какие там часы уже у нас были советские, когда я учился в музыкальной школе.
по классу баян. Ну, кто знает, что такое баян, слева шлейка, это где басовая часть баяна. И если на левой руке часы носишь, она просто часы мешают. Всовываешь эту руку, и они мешают. Все баянисты, все практически, в связи с этим носят на правой руке, она свободная, когда ты играешь на голосах, абсолютно не мешает. Вот с тех пор я и ношу часы на правой руке. Абсолютно честно, абсолютно искренне. Я уже в связи с тем, что меня начали упрекать в этом, попробовал на левой руке носить. Но представляете, десятки лет уже привычка. Потом думал, ладно, пусть говорят что угодно, а ты иди своим путем. У апошнія гады набліжаныя да Лукашэнкі стварылі адразу некалькі брэндаў адзення, прысвечаных асабіста яму. Першапраходнікам была прэс-сакратарка Наталля Эйсмонт, якая разам з калегамі ў 21 годзе вырашыла падарыць свайму начальніку на дзень народзінаў футболкі з ягонымі цытатамі. Майки были сделаны, переданы главе государства, восприняты позитивно, а дальше оно стало развиваться как-то само собой, потому что майки понравились всем, и, честно говоря, где-то, может, даже воспользовавшись служебным положением, я подумала, ну, а почему бы и мне себе не сделать такую майку? У выніку у Мінску адкрыліся адразу некалькі крам лукашэнкаўскага мерчу. Гэтае месцамі крынжовае адзенне любяць апранаць чыноўнікі, прапагандысты і нешматлікія прыхільнікі Лукашэнкі. Сам ён свае ж цытаты носіць не так часта, у адрозненні ад іншага брэнда, які назвалі ў яго гонар. Вясной 2022 года ён прыехаў глядзець хакей у зялёным бомберы з чорнымі рукавамі. У падобным адзенні побач з Лукашэнкам сядзеў яго старэйшы сын Віктор і адыёзны сенатар Дмітрый Баскаў. Праз некалькі месяцаў у такім жа вобразе ён прыехаў у Хатынь, і ў тэлеграм-канале Пул Першага з'явіўся допіс. Маўляў, гэта прадукцыя новага беларускага брэнда пад назвай «Лепшы». Відавочна, што рэклама ў тэлеграм-канале Лукашэнкі не магла быць выпадковай. Як высветлілася пасля, вытворчасцю бомбераў для Лукашэнкі займаецца асабіста Дмітрый Баскаў, былы трэнер ягонага малодшага сына і кіраўнік Федэрацыі хакея, а цяпер член Савета Рэспублікі. Свой цяперашні статус гэты чалавек зарабіў удзелам у праўладных аўтапрабегах і паездкамі па пратэсных раёнах, дзе падаховы сілавікоў зразаў бел-чырвона-белыя стужкі. Адзін з такіх эпізодаў скончыўся збіццём і смерцю Рамана Бандарэнкі, за якімі паследавалі рэзанансныя злівы тэлефонных размоў Баскава і прэс-сакратаркі Лукашэнкі Наталлі Эйсмонт. Але для кар'еры экс-хакеіста гэта стала толькі трамплінам. Бомберы ад Баскава, якія каштуюць больш за $170, сталі адным з найулюбёнейшых элементаў вобразу Лукашэнкі ў апошнія 2 гады. Яны ў яго ёсць у розных колерах. Акрамя таго, у гэтых куртках ён лятае ў замежныя візіты, у тым ліку і да Ўладзіміра Пуціна. А дыктатара з экватарыяльнай Гвінеі Лукашэнка праважаў у куртцы з клятчастым узорам у стылі герояў фільма Гая Рычы. Выглядала каларытна, хоць гэта ізноў жа было грубае парушэнне пратаколу. Таксама у гардэробе Лукашэнкі ёсць і льняныя бомберы, прычым з кароткімі рукавамі, якія пашылі ва ўрадавым атэлье. Напэўна, акрамя яго, нідзе ў свеце ніхто падобнага адзення не носіць. Нам привезли ткань Аршанского льнокомбината, и была задача что-то из этого сделать интересное и удобно, чтобы было и комфортно. Именно вот одежда, которую можно в командировку одеть и комфортно себя чувствовать. Але ж вернемся да пытання. Ці ёсць у Аляксандра Лукашэнкі замежныя модныя брэнды? Так, вядома, ёсць. І калі вопратку для яго больш-менш навучыліся рабіць у Беларусі, то з абуткам ёсць праблемы. У апошнія гады у Лукашэнкі моцна пагоршыўся стан здароўя, а прапагандзе стала ўсё цяжэй хаваць, што ён ледзь ходзіць і пастаянна на нешта абапіраецца. Таму ўсё больш нават у працоўныя паездкі ён ездзіць у спартовым абутку. Часцей за ўсё гэта кеды Nike Air Force One. Яны каштуюць каля $120. Таксама Лукашэнка носіць тэкстыльныя красоўкі ад італьянскага брэнда Henderson Baraka коштам каля €390. Іх галоўная фішка гэта лёгкая падэшва, якая зніжае стомленасць ног. Часам Лукашэнку бывае настолькі цяжка перасоўвацца ў абутку, што ён ходзіць без яго і нават дае інтэрв'ю. Уважаю труд уборщицы, я бычком хожу.
И действительно, все интервью тогда и президент, и журналист провели босиком, в том числе и в этом та самая открытость Александра Лукашенко, о которой часто говорят журналисты. Наш агляд быў бы неполным без адказу на пытанне, што носіць галоўны юнак краіны у той час, як яго бацька заклікае моладзь адмаўляцца ад замежных брэндаў. У гардэробе Мікалая Лукашэнкі таксама можна знайсці некалькі бомбераў ад Баскава, але не грэбуе ён і рэчамі вядомых замежных брэндаў мас-маркету Under Armour ці Марко Поло. Яны не асабліва дарагія і каштуюць некалькі дзясяткаў даляраў. Часам свеціцца Мікалай і ў брэндах падаражэй. Напрыклад, аднойчы яго заўважылі ў Пола Stone Island. Такая маечка каштуе ўжо больш за 200 баксаў. Але ўсё ж адзначым, у нейкай асаблівай любові да раскошнага адзення Мікалай усё ж заўважны не быў. Як бачым, нягледзячы на культывацыю іміджу чалавека з народа, Александр Лукашенко пераважна носіць рэчы, якія шыюць персанальна для яго, каштуюць сотні даляраў і недаступныя звычайнаму беларусу. Правілы стылю ў яго таксама свае асабістыя, а пратакол ды этыкет увогуле нібыта не існуюць. А чым больш Беларусь аддаляецца ад цывілізаванага свету, тым больш абвастраецца ў Лукашэнкі змаганне з замежнымі брэндамі. Маўляў, гэта заходняе, значыць вам, беларусам, гэта не патрэбна. Вось толькі сам Лукашенко свае жа правілы, як бачым, ігнаруе з лёгкасцю.